Вітаю вас, гэта Магілёўшчына гістарычная. Мы працягваем наши гістарычныя відэалекцыі. Пад мінулым роликам было такое пытанне. Яго задаў Алексей Крыванос. На якой мове размаўлялі магілёўцы ў 16-17 стагоддзях? Ну, агульна прынятым навуковым тэрмінам, які вызначае мову, на якой размаўлялі магілёўцы ў гэты час, і не толькі магілёўцы, а ўсюды па Беларусі, з'яўляецца тэрмін старабеларуская мова. Наконт гэтага тэрміна існуе пэўны кансэнсус сярод навукоўцаў. Яны прынялі гэты тэрмін у канцы 19 стагоддзя і на працягу ўсяго 20 стагоддзя пры дапамозе тэрміна старабеларуская мова тлумачылі і канцылярскую мову, і мову штодзённых зносін, дзяржаўную мову Вялікага княства Літоўскага, мову кнігадрукавання на 15-16 стагоддзі, часткова 17 стагоддзе. Гэты тэрмін быў прапанаваны беларускім гісторыкам-даследчыкам Яўхімам Карскім. У 1893 годзе ён зрабіў гэтую прапанову па той прычыне, што ён заўважыў, што мова старажытных актаў роднасная, вельмі блізкая да мовы беларускіх сялян 19 стагоддзя. Мова, на якой размаўлялі беларусы 16-17 стагоддзяў, у тэрмінах, у тэрміналогіі таго часу называлася русінская мова, альбо у заходнееўрапейскіх крыніцах рутэнікус, рутэніан, што таксама можна перадаць як русінская мова. Гэтая мова выразна адрозніваецца ад мовы маскоўскай, якую таксама ведалі, у такі тэрмін ужывалі і на Беларусі, і ў ВКЛ, і ў самой Масковіі. Такі тэрмін ужываўся і ў Заходняй Еўропе, адрозніваючы дзве гэтыя мовы, мову Вялікага княства Маскоўскага і мову Вялікага княства Літоўскага. Нават існаваў інстытут перакладчыкаў з адной мовы на другую. Ну, што да, уласна кажучы, навуковай дэфініцыі гэтага тэрміна старабеларуская мова, то варта адзначыць, што пасля 20 стагоддзя, у канцы 20 стагоддзя з развалам СССР адбыліся некалькі дыскусій наконт напаўнення гэтага тэрміна. Гэтыя дыскусіі былі звязаныя з тым, што паявіліся новыя нацыянальныя гістарыяграфіі, якія сталі аспрэчваць савецкія дактрыны, якія зафіксаваліся ў савецкай гістарычнай навуцы, і у прыватнасці дыскутаваліся наступныя рэчы. Літоўскія даследчыкі ў 90-х, у 2000-х годах прапанавалі аспрэчыць паняцце старабеларуская мова, замяніўшы гэтае паняцце тэрмінам мова канцылярыт альбо канцылярская мова, настойваючы, што яна, магчыма, мела тую ж функцыю, насіла тую ж функцыю, што і латынь у Заходняй Еўропе. Аргументацыя гэтай пазіцыі, она даволі лёгка, пераканаўча адмятаецца па той прычыне, што захавалася вялікая колькасць самых разнастайных наратыўных крыніц, дакументаў, захавалася надпісаў, подпісаў, лістоў, якія сведчаць пра шырокі ўжытак старабеларускай мовы, у тым ліку і сярод шырокіх народных мас. Хоць, канешне, мы павінны ўлічваць, што быў яшчэ такі рэгіён у Вялікім княстве Літоўскім, як Жамойце і Аўкштайце, тэрыторыя сучаснай Літвы і часткі сучаснай Беларусі, потому што частка балцкага насельніцтва былі славянізаваныя потым у 18-19 стагоддзях. Мяжа славяна-літоўскага, славяна-балцкага судакранання совалася на працягу стагоддзяў пастаянна ў паўночна-заходнім накірунку. Дык вось, мова, уласна кажучы, балцкага насельніцтва ВКЛ, канешне, была таксама балцкая, проталітоўская альбо старалітоўская, дакладна не ведаю, які тэрмін выкарыстоўваюць навукоўцы літоўскія, мова, якая папярэднічала сучаснай літаратурнай літоўскай мове. Вось гэтая мова была для шырокіх колаў насельніцтва у гэтым рэгіёне, безумоўна, народнай, а ўжо старабеларуская мова для іх выступала як канцылярыт. Вось, напэўна, такі нейкі кансэнсус можна было бы наконт гэтай дыскусіі абазначыць. Другая дыскусія, якая ўзнікла по поводу мовы, дзяржаўнай мовы ВКЛ, заключалася вось у чым: як размежаваць старабеларускую мову ад стараўкраінскай мовы. Частка украінскіх даследчыкаў звярнулі ўвагу на тое, што пэўныя корпусы тэкстаў, асабліва перыяда ранняга ВКЛ, напісаныя на мове, якая не носіць тых адметных рысаў, якія мела старабеларуская мова, і прапанавалі іншы варыянт, што
значит, гэта, в принципе, была такая русинская мова, агульнаславянская, агульна-ўсходнеславянская мова, якую цяжка адрозніць на там стараўкраінскую, старабеларускую мову і мовы. І нібыта пісьменства і кніжнасць гэтага часу пазбаўленыя выразных этнічных, нацыянальных, практычна ўжо прыкмет, вось такіх менавіта старабеларускіх прыкмет. На гэты момант, на сённяшні час, можна сказаць, што ўжо ў гэтай дыскусіі таксама дасягнуты кансэнсус, які сведчыць вось што. Па-першае, знойдзены дастаткова выразныя прыкметы адрозненняў стараўкраінскай мовы ад старабеларускай мовы. Знойдзеныя тэксты, якія напісаныя на паўднёва-валынскіх дыялектах, на паўночна-валынскіх дыялектах, якія, значыць, уваходзяць у склад дзяржаўных актаў ВКЛ ранняга перыяда, 13-14 стагоддзяў, і таксама ёсць корпусы тэкстаў, якія дэманструюць асаблівасці пісьма і маўлення ў полацка-віцебска-смаленскім рэгіёне. Значыць, першапачаткова мова ВКЛ складывалася з розных крыніц, з паўднёва-славянскага абшару ВКЛ, з паўночнага славянскага абшару ВКЛ, але паступова мова, уласна кажучы, старабеларуская, якой валодала большасць насельніцтва на гэтай тэрыторыі, развіваецца і ўсё больш пранікае і ўсё больш прысутнічае ў сваёй паўнаце у мове справаводства і ў мове жывой гутарковай. Што ж гэта за асаблівасці? У першую чаргу асаблівасцямі старабеларускай мовы былі фанетычныя адметнасці, которые пачынаюць складвацца яшчэ ў 14 стагоддзі, а паяўляюцца і ўпершыню рэгіструюцца нават яшчэ раней у 13 стагоддзі. Так, у прыватнасці, характэрны для старабеларускай, а потым і для беларускай адметныя рысы былі зафіксаваныя ў так званых смаленскіх граматах 1229 года. Пазней гэтыя рысы будуць прысутнічаць і пашырацца і ў наступных дакументах. Такімі рысамі з'яўляюцца, напрыклад, аканне, цвёрдае «р», а таксама выкарыстанне унескладовага ў гутарковай мове. Ну, канешне, літара унескладовая яшчэ не выкарыстоўваецца, а выкарыстоўваецца сам гэты гук у маўленні і становіцца адметным. Дык вось, што старабеларуская, што стараўкраінская мовы, яны узніклі даволі рана, яны распаўсюджваліся і развіваліся па сваіх унутраных законах, а росквіт старабеларускай мовы прыходзіцца на 16 стагоддзе, і таксама ў 16 стагоддзі адбыліся першыя спробы нармалізацыі, кадыфікацыі старабеларускай мовы. Такімі спробамі кадыфікацыі з'яўляліся, напрыклад, буквар і граматыка Івана Фёдорова 1576-1574 гадоў, а таксама граматыка Лаўрэнція Зізаня 1596 года. Ну, а для таго, каб вы змаглі самі пачуць гэтую мову і скласці сваё ўласнае ўражанне наконт таго, власна кажучы, ці змаглі б мы зразумець, як яна гучала, наколькі яна адрознівалася ад сучаснай мовы, я вам прачытаю невялікі ўрывак. Гэта тэкст з актавай кнігі магілёўскага магістрата за 1577 год, 18 ліпеня. Ну, спачатку, власна кажучы, народнай мове, потым такі агульны пераказ. Пришедший перед врадом войтовства Могилевского и ставший очевисто Степанида Ивановна оповедала, и то сама явне и добровольне в голос вызнала, и что обжаловала была она 7 часы на врат тутошнем мещанина государского Могилевского Яска Гришковича, о том, иж гды она была невестою служебную, мешкаючи через час немалый в дому матки его, он с нею дитя прибыл, а опатрыват, яко се приобецал, не хотел. То пак вже на тот час он, приступивший ку правде и досыт чинячи обетницы своей слушную нагороду сделал, и дитя оное добре се опатрил. Так иж она ни потом по цекивати и некоторого затруднения в том нигде задавать не имела, але в молчанию ото вечне быти под 10 гривнами вины на ратуш Могилевский обецовала. Такими ж способом и он пререкал же против ее под тем же обовязком скромне заховат мел, что за просьбою их обудвух сторон до книг есть записано. Ну, у гэтым урыўку рассказывается про то, что
мяшканка, магілёўчанка Степаніда Івановна калісьці была на службе у маці Яска Гришкевича, працавала у яе па гаспадарцы і займела дзіця ад Яскі Гришкевича. А Яска Гришкевич апатрываць, то бок прызнаваць сваё бацькоўства не спяшаўся. Яна пасля таго, як падала значит, уласна кажучы, скаргу ў магістрат, напэўна, такім чынам дамаглася, што ён пайшоў насустрач, апатрыў, то бок прызнаў бацькоўства і, ну, гледзячы па ўсім, досыць чынячы обетніцы сваёй слушную нагароду вделал, значыцца, ён ёй узнагароду даў за вот на тое, каб яна расціла дзіця. І яна, і ён паабяцаліся, потым, значыць, яна што не будзе яго абвінавачваць у злачынстве, а ён, напэўна, даў ёй абавязак мець скромнае захаванне. Ну, то бок, далей дапамагаць. Вось такая справа разглядалася ў 1577 годзе. Вось так гучала, уласна кажучы, гутарковая мова. Мы павінны ўлічваць, што, канешне, не было нармалізацыі, не было кадыфікацыі моўных правілаў, адпаведна, ад пісара часам залежала, ад носьбіта мовы часам залежала, як будзе ўсё гучаць, ад таго, у якіх асяродках ён атрымаў адукацыю, у якіх там гарадах, у якіх краінах. Магла мова нязначна мяняцца, але ўсё ж такі агульны масіў мовы панаваў аднастайны, і гэта прарывалася у тым ліку і вось у дакументах, і ў дзяржаўных актах, і ў тэкстах такіх вось канцылярскіх. Ну, вось што па гэтым пытанні. Зараз пойдзем далей. Под адным з папярэдніх ролікаў я атрымаў такую просьбу, калі ласка, расказвайце не толькі пра тое, што адбываецца ў нас, але таксама і пра тое, што адбываецца навокал у іншых краінах, то бок трымаць руку на пульсе часу. Ну, я вот сёння паспрабую такім чынам неяк павесці сённяшнюю лекцыю. Таксама заўважу, што вось мінулыя два роліка, они былі такія прысвечаны палітычным падзеям, ваенным падзеям, а сёння я крыху адступлю, мы зробім невялічкую перадышку перад тым, як зноўку абмяркоўваць тыя лёсавызначальныя здарэнні, якія адбываюцца ў нас у рэгіёне. Мы хутка згубім Смаленск, Вялікае княства Літоўскае, атрымаем бліскучую перамогу пад Воршай, которая стане поводам для аграмадніцтва вала прапаганды на ўсім еўрапейскім кантыненце для ВКЛ. Ну, гэта ўсё потым. І вось зараз давайте я некалькі дам таких агульных нарысаў пра тое, якім чынам зараз мяняецца цывілізацыя, мяняецца свет, ну, што-небудзь просто так цікавае з гэтага часу, і што уплывае, таксама дае адбітак і на жыцці нашых продкаў гэтага часу. Свет паступова глобалізуецца. Вось канкрэтна з гэтага часу ён перастае быць фрагментаваным, разбітым на кавалкі, ён паступова пачне звязвацца агульнымі гандлёвымі, цывілізацыйнымі, культурнымі ніткамі. Ну, і з чаго трэба пачаць? Канешне, калі мы кажам вот пра канец 15-го, пачатак 16-го стагоддзяў, самая значная змена, якая адбылася ў свеце, гэта вялікія геаграфічныя адкрыцці. У гэты час 4 плаванні здзяйсняе Хрыстафор Колумб, адкрывае вялікую колькасць карыбскіх астравоў, высаджваецца на панамскім перашыйку, даведваецца ад мясцовых індзейцаў, што на поўдзень жыве нейкая цывілізацыя, якая выкарыстоўвае жывёл для того, каб ездзіць верхом, карыстаецца мячамі, лукамі і стрэламі. Размова вялася пра інкаў. А майя ўжо ў гэты час адкрытая еўрапейцамі і ацтэкі таксама. А таксама вось менавіта ў гэты час, у 1500-е гады, падарожнік Америго Веспуччи пасылае вялікую колькасць матэрыялаў на еўрапейскі кантынент, дзе даказвае, што новаадкрытая зямля складаецца з двух розных кантынентаў. Пазней, у 1507 годзе, у гонар Америго Веспуччи, нямецкі картограф Мартин Вальдземюллер выпусціў карту, на которой новаадкрытыя землі так і падпісаў Америко. Власна, з гэтага часу мы і атрымліваем назву кантынента Америка. Ну і як
Якое наступство гэта мела для нашага рэгіёна? Канешне, самае вялікае наступство гэта поўная змена рацыёна і сельскагаспадарчых культур. Да прыхода каланіяльных культур аснова рацыёна беларусаў складаў хлеб, з жытняй мукі вельмі частымі былі дабаўкі. Напрыклад, там дабаўкі з грэчкі, дабаўкі з проса, з якіх-небудзь іншых культур таксама. На святы хлеб замяняўся пірагамі, блінамі, караваямі. Ну, а ў заможных гаспадарках, а таксама у буйных гарадах, у такіх, якім неўзабаве стане Магілёў, хлеб замяняўся пірагамі амаль што штодзённа. Асноўнай крыніцай бялкоў у гэты час, паколькі мяса было мала, дык вось асноўнай крыніцай бялкоў становяцца бабовыя. Гэта боб, гарох, чечевіца. Ну, а фасоль, яна будзе вядомая толькі з 18 стагоддзя на нашых землях. Улюбёныя стравы гэтага часу у нашага насельніцтва гэта вараны гарох са смажанымі шкваркамі, гарохавы і аўсяны кісель, а таксама бярозавы сок падзаброджаны, крыху заброджаны, які можна было потым на працягу ўсяго года піць. Палякі нават кпілі з літвінаў, з насельнікаў Великага княства Літоўскага, кажучы, што яны любяць бярозавую юшку. Так, самая папулярная гародніна гэта, безумоўна, капуста. Яе пакідалі на зіму, яе квасілі, яе салілі. Таксама рэпа, морква, буракі і агуркі. Малочнай прадукцыі выкарыстоўвалі мала. У сярэднім, як лічаць даследчыкі, людзі ў гэты час маглі сабе дазволіць прыблізна 100 літраў малака ў год на аднаго чалавека. Па гэтаму малако, як правіла, не пілі, а выкарыстоўвалі для прыгатавання сыра. Но сыра не цвёрдага, а сыра, які раней яшчэ ў нас у магазинах можна было купіць, клінковага сыра. Іх страваў, ўсё ж такі мясныя стравы часам бывалі на стале, ну, канешне, па асаблівых днях пераважна. Была распаўсюджана найбольш свініна. Калі казаць пра салодкія стравы, то практычна ўсе салодкія стравы гэтага часу былі заснаваны на мёдзе. Напоі. Самыя распаўсюджаныя напоі гэтага часу гэта піва і мёд. Піва нават і дзеці маглі сабе дазволіць. Гэта было звязана з тым, што вада тады была вельмі брудная і нярэдка станавілася крыніцай захворванняў. Пагэтаму піва і мёд станавіліся альтэрнатывамі вось такому штодзённаму напою. Але піва гэтага часу было вельмі слабаградусным, усяго 2-3%, нават можа і менш. Пітны мёд быў нашмат больш мацнейшым, ён мог утрымліваць 12 з паловай, там і да 50%. Але ў 16 стагоддзі, нават яшчэ ў канцы 15 стагоддзя, мёд, як моцны спіртны напой, паступова пачынае выцясняцца гарэлкай, гарэлым віном, як яно тады называлася. Гэта было звязана з тым, што гарэлае віно рабіць было нашмат прасцей і танней. Так, гэта было крыху пра кулінарыю. Зараз пару замалёвак. 1510 год, прыблізна той час, пра які мы зараз гаворым. Жыхар Нюрнберга Петер Хейнляйн вынайшаў першы партатыўны гадзіннік. Ён называўся ў гэты час Нюрнбергская яйка, паколькі меў такую акруглую форму. У 1505-1510 годах у Кітаі, гэта даволі незвычайны для гэтага часу выпадак, у Кітаі уся ўлада знаходзілася ў руках у еўнухаў, у 8 еўнухаў, якіх у Кітаі называлі 8 тыграў. Адзін з іх быў галоўным тыграм. Гэта быў еўнух, якога звалі Лю Цзінь. Ён у свой час зблізіўся з спадчыннікам престола кітайскага, якога звалі Хоу Джао. Вось гэты прынц Хоу Джао займаўся сваімі справамі, сваімі забавамі, а не хацеў лезці ў дзяржаўныя справы. Перадаў практычна ўсе справы гэтаму самому Лю Цзіню. І той вакол сябе аб'яднаў яшчэ некалькі чалавек. Яны все былі еўнухамі, яны ўзялі ўладу ў краіне ўсе ў свае рукі, абрабавалі гэтую краіну, яны займаліся карупцыяй направа і налева. У выніку ў 1510 годзе вось гэтая карупцыйнасць гэтай улады была выкрытая. Лю Цзінь быў абвешчаны здраднікам, пакараны смерцю, чвартаваны на плошчы ў Кітаі. Так, ну гэта парачка такіх цікавостак. Што яшчэ ў гэты час адбываецца ў свеце, што мяняе таксама культуру і зносіны паміж людзьмі і ў тым ліку у ВКЛ.
У 1490-е годы у Іспаніі появляется інквізіцыя. Гэта было зроблена галоўным іспанскім інквізітарам, верхоўным інквізітарам гэтага часу Томасам де Тарквемадай. Томас де Тарквемада пакінуў пасля сябе, па сутнасці, два следа. Першы — гэта стварэнне інквізіцыі ў такім класічным варыянце, а другі след, ён фактычна, дзякуючы яго палітычным намаганням, была аб'яднана Іспанія шляхам аб'яднання Кастылі і Арагона. Пры самім Тарквемаде у Іспаніі было пакарана смерцю у выніку аўтадафе, спалення на агні, каля 2200 чалавек, але даследчыкі зніжаюць гэтую колькасць рэальных ахвяраў удвая, потому што лічыцца, што толькі палова былі рэальна, спалены на кастры, а другая палова была сімвалічна спаленая. Саламяныя пудзілы палілі тых людзей, да якіх немагчыма было дацягнуцца, альбо якія ўжо дагэтуль памерлі. Так, што яшчэ робіць Томас де Тарквемада? Ён пачынае ганенні супраць маўраў і яўрэяў. Гэтыя групы насельніцтва прымушаюць прыняць хрысціянства. У выпадку, калі яны адмаўляюцца, яны таксама пападаюць пад пераслед інквізіцыі і вымушаныя масава ўцякаць з Іспаніі ў гэты час. Тыя ініцыятывы, якія распачаў Тарквемада ў Іспаніі, шырока распаўсюдзіліся потым па ўсім еўрапейскім кантыненце, распаўсюдзіліся у тым ліку і на нашых землях. На землях ВКЛ інквізіцыі у тым суровым, у тым жорсткім значэнні, як у астатняй Еўропе, не было практычна. Спецыфіка рэлігійных ганенняў і пераследу людзей, якія падазраваліся ў чарадзействе, заключалася ў тым, што у нас у ВКЛ гэтыя людзі караліся не царкоўным судом, а светскім. Падставай для пераследу людзей за чарадзейства, за ведавство, як тады казалі, з'яўляліся нормы звычаёвага права. Чалавек, якога падазравалі ў падобных дзеяннях, ён паўставаў перад судом копным. Копны суд — гэта быў суд ніжэйшага ўзроўню, суд сялянскай вясковай грамады, таксама гарадской грамады, які аб'ядноўваў насельніцтва адной-двух вёсак прыблізна. Копны суд — гэта быў такі базавы суд у судовай сістэме Вялікага княства Літоўскага. Ён падпарадковваўся суду гродскаму або земскаму суду, і на пасяджэннях копнага суда абавязкова прысутнічаў прадстаўнік гродскага суда. Звычайна гэта быў возны. Ён запісваў пастанову копнага суда і потым рэгістраваў яе ў гродскім судзе. На самім судзе у якасці людзей, которые прымалі рашэнне, выступалі старэйшыны гэтай самай грамады, і таксама усе прадстаўнікі грамады маглі прысутнічаць на пасяджэннях гэтага суда. Як непасрэдна адбываўся пераслед людзей, якія былі падазраваныя ў чарадзействе, уласна кажучы, як працавала на месцах вось такая наша варыяцыя інквізіцыі. Калі чалавек быў падазраваны ці заўважаны, што ён займаецца нейкімі чарадзейнымі справамі, як гэта можна было адрозніць? Ён, напрыклад, ходзіць па чужым полі і там гаворыць нейкія словы, якія выглядаюць як чарадзейскія словы, праклёны, нейкія закляцці. Альбо гэта маглі быць яшчэ такія дзеянні. Чалавек мог чыніць пафалкі. Пафалкі — гэта праклёны, абразы, сказаныя ў голас. Яшчэ у судовых кнігах часта пішуць, што людзі, которые падазраваліся ў чарадзействе, яны наносілі рэзі, наносілі нейкія рысы, чарцілі штосьці на дамах людзей, якіх яны хацелі зачараваць, на якіх яны хацелі накласці праклён. Напрыклад, на вушняку верхняя бэлька над дзвер'ю, альбо проста на нейкіх вось такіх, часцей за ўсё на ўваходах, на нейкіх канструкцыях, там на хлявах, напрыклад, таксама маглі чараваць жывёл. Спецыяльных юрыдычных заканадаўчых норм, распрацаваных сістэм, якія прадугледжвалі пакаранне за ведавство, за чарадзейства, як і за ересь, у ВКЛ не было распрацавана. Гэтыя нормы былі рассеяныя па заканадаўстве у статутах Вялікага княства Літоўскага. Таксама чарадзейства асуджалася па нормах традыцыйнага права, звычаёвага права. У выпадку,
выпадку, калі некаторых заканадаўчых норм не хапала для рэгламентацыі, то маглі выкарыстоўваць нарматывы з іншых заканадаўстваў іншых краін. У першую чаргу карысталіся так званым саксонскім люстрам, ну і нярэдка выкарыстоўвалі ў якасці падставы таксама тэксты Святога Пісання. Што да рэальных выпадкаў пакарання за чарадзейства, такой своеасаблівай мясцовай інквізіцыі, то варта адзначыць, што у нас разбіральніцтвы судовыя адбываліся за чарадзейства толькі ў тым выпадку, калі было ўстаноўлена, што гэтае чарадзейства прывяло да сур'ёзных наступстваў. Калі наступствы не былі заўважныя, альбо былі несур'ёзныя, то, як правіла, судовае пасяджэнне наогул не адбывалася, справа не разглядалася. Для таго, каб узбудзіць справу супраць чарадзея, трэба было чалавеку, які ўзбуджаў гэтую справу, самому аплаціць паслугі ката, які будзе даказваць, які будзе выбіваць з падазраванага прызнання ў злачынстве. Гэтага ката называлі містр. Ён некалькі разоў за дзень мог прымяніць катаванні да чалавека падазраванага. Калі той вытрымліваў катаванні і аказвалася, што абвінавачванне не мае ніякай сілы, непаўнамоцнае супраць гэтага чалавека, то той, хто абвінаваціў, павінен быў потым яшчэ і зрабіць кампенсацыю, выплаціць кампенсацыю, ну, вот з такой ахвяры. Першай самай элементарнай формай быў хлост. Гэта біццё розгамі. Калі хлост не дапамагаў, тады прымянялі да больш жорсткіх відаў катавання, але агаворвалася, што пажадана, каб чалавек не атрымаў інваліднасць у выніку гэтых катаванняў. Як выключныя выпадкі апісваюцца сітуацыі, калі чалавека катавалі і агнём, і падпальвалі яму канечнасці, і ён у выніку стаў на ўсё жыццё хромым. Адметнай рысай катаванняў верагодных чараўнікоў у ВКЛ было тое, што тут практычна не выкарыстоўвалася выпрабаванне вадой. Вельмі распаўсюджанае ў Заходняй Еўропе, у Польшчы выпрабаванне вадой, якое прадугледжвала, што чыстая вада не прыме цела чараўніка, выпіхне яго вонкі, пагэтаму чалавек не вінаваты патоне, а чараўнік выплыве, яго трэба будзе спаліць. У 1615 годзе адбыўся адзін характэрны выпадак у горадзе Браславе. Тады 3 людзей падазравалі ў тым, што яны з'яўляюцца чараўнікамі. Іх кінулі ў ваду, але заўважылі, што яны тонуць не хцелі. Тады вырашылі правесці следчы эксперымент. Быў узяты чалавек праўдзівы і кінуты ў ваду. Ён адразу пайшоў на дно, што засведчыла віну тых 3 чараўнікоў. Яны былі таксама спаленыя. Так, пакараннем за чарадзейства было заўсёды у Еўропе аўтадафе, спаленне на кастры. Яшчэ адна характэрная рыса, якая адрознівала інквізіцыю на нашых землях. У Еўропе чарадзеі, ведзьмакі вельмі часта падчас катаванняў называлі сабе падобных, называлі імёны іншых чарадзеяў, што прыводзіла да масавых пакаранняў. У нас за тое, што чалавека назваў іншы чараўнік чараўніком, не каралі, ні смерцю не каралі, не прыцягвалі да суда. Ёсць толькі адзін выключны выпадак. Гэта выпадак, калі ў Слоніме жанчына па імені Раіна Грымачына нібыта чаравала на маршалка Яна Станіслава Сапегу. Ян Станіслав Сапега дамогся на судзе, каб яе пакаралі смерцю. Ну, але гэта былі менавіта выключныя адзінкавыя выпадкі такога пакарання. Яшчэ адной характэрнай рысай еўрапейскіх пакаранняў чараўнікоў быў рэлігійны фанатызм, які прыводзіў таксама да масавых пакаранняў. У запале вось гэтай варажнечы, рэлігійнай варажнечы і ненавісці маглі цэлымі сем'ямі людзей знішчаць. На нашых землях такіх масавых пакаранняў і масавых пераследаў ведзьмакоў было не шмат. Так, вядома толькі, напрыклад, такія. У чэрвені 1758 года кіраўнік аднаго з маёнткаў графа Тышкевіча з гонарам паведаміў графу, што спаліў 6 чараўнікоў і гатовы працягваць гэты свой абавязак. І яшчэ рэгіструецца такі выпадак. Старэйшы сын Льва Сапегі, якога звалі Ян Станіслаў. У гэтага чалавека, як лічуць даследчыкі, заўважна прагрэсіравала псіхічная хвароба, дык вось ён у 1659
1930-х годах пачаў у сваіх маёнтках масавае паляванне на ведзьмаў. У актавых кнігах магілёўскага магістрата іншых гарадоў Магілёўшчыны мы час ад часам сустракаем судовыя справы, якія звязаныя з чарадзействам, з пакараннем за чарадзейства. Я сустракаў выпадак, калі спалілі мужчыну і жанчыну, абвінаваціўшы іх у чарадзействе, але гэта быў пераслед у першую чаргу звязаны з тым, што жанчына праваслаўнага веравызнання памяняла сваю веру, стала іудзейкай і выйшла замуж за яўрэя. Вось такое пакаранне рэгіструецца ў 18 стагоддзі у Магілёве. Ёсць некалькі выпадкаў судовага разбіральніцтва, калі людзей абвінавачвалі ў чарадзействе, але яны былі апраўданыя перад судом, а людзі, якія іх абвінавацілі, наадварот, былі абвешчаны не зусім нармальнымі, не зусім справядлівымі ў сваіх выказваннях. Пра гэта можа пазней, калі будзем, уласна кажучы, пераходзіць да справаў непасрэдна магілёўскіх. І як закончыліся гэтыя пераследы, гэтыя катаванні і гэтыя аўтадафі ў дачыненні да еретыкоў і ў дачыненні да чарадзеяў на нашых землях, у 1776 годзе кароль і вялікі князь Станіслаў Аўгуст Панятоўскі прапанаваў сойму адмяніць судовыя катаванні, а кашталян Бецкі Войцэх Клюшэўскі наогул прапанаваў адмяніць смяротнае пакаранне. Гэтая прапанова была прынятая, але неўзабаве скончыцца лёс і самой Рэчы Паспалітай. І ў заканчэнні яшчэ пару рыс, якія адбываюцца вось у канцы 15-го, пачатку 16-го стагоддзя, якія паступова будуць мяняць свет. Першая, напрыклад, такая. У 1508 годзе Мартин Лютер пераязджае на вучобу і жыццё ў горад Віттенберг, дзе, уласна кажучы, ён і сфармулюе свае знакамітыя 95 тэзісаў. Гэтая фармулёўка будзе падштурхнутая двумя падзеямі. У 1510 годзе ён з'ездзіць у Рым і пабачыць тую раскошу, у якой жыве клір каталіцкай царквы, і гэта будзе выклікаць у яго гнеў і пачуццё несправядлівасці. У 1517 годзе папа рымскі абвесціць пра шырокі распаўсюд практыкі індульгенцый. Вось гэта падштурхне Мартина Лютера да, уласна кажучы, публікацыі сваіх знакамітых тэзісаў, да паяўлення вось першай вялікай хвалі пратэстантызма ў каталіцкай Еўропе. І што яшчэ адбываецца ў гэты час? Сярод такіх важных справаў варта значыць распаўсюд кнігадрукавання па ўсёй Еўропе і канкрэтна па Беларусі. Доктар Францішак Скарына ў гэты час ужо вучыцца ў заходняй Еўропе, і хутка ён будзе выдаваць сваю першую кнігу ў Празе. Таксама ў гэты самы час на тэрыторыі Беларусі распаўсюджваецца магдэбургскае права. На землі Магілёўшчыны яно прыйдзе ў 1577 годзе з наданнем магдэбургскага права Магілёву, і пра гэта у нашых наступных праграмах. Пакуль што ўсё. Усяго вам добрага, задавайце свае пытанні. Да пабачэння.